Зато ў Беларусі ліквідавалі магчымасць выхадзіць на пенсію 55 год, і цяпер жанчыны выходзяць на пенсію 58, а мужчыны ў 63. Спадарня Ірына, што вы думаеце на гэты конт? Што вам да пенсіі яшчэ аж цэлых 3 гады? Ну, я думаю, што жанчыны ў нас на пенсію не выходзяць ніколі, яны працуюць, пакуль ногі цягаюць, а мужчыны да пенсіі не дажываюць. Вось і ўсё. Таму жанчынам у Беларусі я таксама раю, калі можна, калі ёсць магчымасць ісці вучыцца хоць на што-небудзь. Калі не ва універсітэт, у якія-небудзь там клубы па інтарэсах, па цікавасцях сваіх і што-небудзь рабіць. Таму што інакш вот глядзіце, дзеці выраслі, раз'ехаліся, мужчыны памерлі, ну, альбо там, не знаю, некуды прапалі. І всё. Або сышлі да 24-гадовых нашых гардзейчык. Да. О, какие цікавыя падрабязнасці мы даведаліся. Прям все? Ну, пару штук дакладна. Гэта будзе у... Спін-оффе нашага падкаста на OnlyFans. Да, за грошы. Толькі за грошы. Спасылку ў апісанні. Да, спасылачка там і лайкі пастаўце для Дашы. Калі вы 50-гадовы мужик, лайкі прымаюцца ў грашовым эквіваленце.